Вітаю, дорогі сябри! Закрануўшы папярэднім відэа тэму кітайскай лексікі, не магу не ўзгадаць такога цікавага моманту, як запазычанне ў кітайскай мове. Мы з вамі ўжо неаднаразова казалі, што працэс запазычвання гэта абсалютна нармальны працэс для любой мовы і які сведчыць пра вітальнасць і моўнае развіццё. Кітайская мова не з'яўляецца выключэннем. На працягу свайго ўсяго існавання яна актыўна запазычвала лексему. Спецыфіка заключаецца ў тым, што старажытны Кітай на працягу некалькіх стагоддзяў прытрымліваўся палітыкі культурнай самаізаляцыі, таму кітайцы кантактавалі толькі з суседнімі краінамі, з Японіяй, Карэяй, Маньчжурыяй, Тыбетам, Індыяй і іншымі. І адпаведна, кітайская мова запазычвала лексемы толькі з мовы вышэйназваных краінаў. Трэба адзначыць, аднак, што гэтыя запазычванні былі даволі арганічнымі для кітайскай мовы, паколькі вышэйузгаданыя мовы, яны, калі не родасныя кітайскай, то даволі шчыльна культурна звязаныя з ёй. Нават даволі экзатычныя запазычанні з санскрыту, будыйскай паняткі тыпу фэйтуа, Будда, лама, так, і іншыя, яны выглядалі даволі арганічна. Самае цікавае пачынаецца з 19 стагоддзя, з перыяду опіумных войнаў, калі Великабрытанія імкнулася каланізаваць кітайскія тэрыторыі, і ў той час у кітайскай мовы патрапіла вельмі шмат лексем з еўрапейскіх моваў, якія абазначалі паняткі культуры, палітыкі, эканомікі, тэхнікі, навукі, ежы, моды, мастацтва і гэтак далей. Цікава, што гэты перыяд працягваўся актыўна на працягу 20 стагоддзя і, вядома, 21-го эпоху глобалізацыі, калі ніводная буйная сусветная мова не можа абысціся без інтэрнацыяналізму, але калі еўрапейскія мовы даволі лёгка прымаюць у сябе нейкія такія агульназначныя паняткі тэхнікі, культуры, палітыкі з такімі невялічкімі фанетычнымі адаптацыямі, то кітайскай мове засвоіць такую вялікую колькасць інтэрнацыяналізму запазычанню вельмі складана, паколькі іншая фанетычная сістэма, іншая мінімальная фанетычная адзінка у еўрапейскіх мовах гэта гук, у кітайскай мове склад, іншы тып пісьма, у еўрапейскіх мовах алфавітны тып пісьма, тут ідэаграфічны. То бок вельмі складана гэта адаптаваць, каб выглядала гарманічна, арганічна і гэтак далей. Запазычанні, як у іншых мовах, падзяляюцца на два вялікіх класы. Гэта семантычныя запазычанні і запазычанні фанетычныя. З семантычнымі ўсё даволі класічна, то бок нейкім паняткам з іншай мовы шукаюцца паняткі, адпаведнікі у роднай мове, так і складаецца такое паняцце. Так, да прыкладу, сіньёнка, крэдытная картка, там сіньён па-кітайску крэдыт і картка. Адпаведна, там міў, е, мядовы месяц, так, міў мёд, там е месяц. Адпаведна, атрымалася такая семантычная калька, ці там што чонгшуэй, цяжкая вада. Таксама семантычная калька. Усё даволі больш цікава з фанетычнымі запазычаннямі, з інтэрнацыяналізмамі, так? Да прыкладу, слова шакалад, інтэрнацыяналізм у кітайскай мове набыў такую фанетычную аблонку, як цяокэлі. Слова вітамін, як вэйтамін. Слова інтэрнэт інтэван, так? Клон кэлон. Я ўжо не кажу пра назвы еўрапейскіх краінаў, можаце паглядзець, гэта вельмі цікава. Яшчэ даволі істотна згадаць запазычанні з расейскай мовы, калі ў 20 стагоддзі кітайцы імкнуліся пабудаваць таксама сацыялізм, камунізм, трапіла вельмі шмат гэтых паняткаў сацыялізму. Да прыкладу, бальшавік гучыць як буэршевік. Па-мойму, гэта вельмі забаўляльны такі факт. Там ці слова квас расейскае квасі. То бок усё адаптуецца пад кітайскі склад. Сябры, я спадзяюся, вам было цікава паслухаць гэтае даўгое відэа. Калі у вас ёсць пытанні, калі ласка, пішыце ў каментарах, а мы з вамі сустрэнемся ў наступных відэа.